Дануты печень, вёска біскупца. Каб у стосе духмяным выспаться, я поеду в рожные пискупцы. Под страху дзярух, диванов, на простору житнёвых полёв. Буду ехать битым гостинцам, выйти с бору сосна поклониться, нават бусел с дужого дубу, привитая раскрывший тюбу. А у матулі стол не пустуе, чым багата, тым пачастуе. Пірагом, пірашчакаю з сырам, ды смятанай, ды позіркам шчырам. Не спачыўшы, выбегу з хаты, новай песняй загрэю дзяўчаты. Добрым гукам, зварушлівым слоўцам сустракаюць аднавяскоўцы. Тут мне ўсё наваколле здаецца, смехам зор і рамонкаў з лугоў. Днём ім тут не цячэ, здаецца, а танцуе паміж берагоў.